Напрыканцы сакавіка падчас рабочай паездкі ў баранавіцкі рэгіён прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко даў даручэнне мясцовым уладам пабудаваць на ўжо існуючай лыжаролернай трасе каля аграгарадка Мір сучаснае біятлоннае стрэльбішча. Прайшло ўсяго 2 месяцы і даручэнне паспяхова выканана. І вось ужо кіраўнік вобласці Анатоль Лис спрабуе адноўленую трасу і новыя мішэнныя установкі. За апрель-май месяц мы выполнили эту задачу. Она была правильно поставлено, потому что надо весь комплекс, чтобы занимались дети. И у нас тем более в области другой нет. Единственное, поэтому вот благодаря усилиям строителей, местных органов власти, спорткомитета, Федерации биатлона появилось стрельбище, значит, обновилась лыжероллерная трасса, вот новый кружок сделали, по которому я катался еще на 300 метров. То есть сегодня здесь можно 4-5 трасс разных расстояний можно, значит, сделать. Адкрыццё першага ў вобласці маштабнага спартыўна-біятлоннага комплекса са стрэльбішчам сабрало шмат гасцей. Гэта прадстаўнікі Міністэрства спорту і турызму, кіраўніцтва вобласці, абласнога ўправлення камітэта дзяржбяспекі, Федэрацыі біятлона, мясцовыя ўлады. Аб'ект сапраўды не пазнаць. Зараз гэта сапраўдны рэгіянальны цэнтр па падрыхтоўцы будучых прафесійных біятланістаў, дзе можна праводзіць спаборніцтвы самага высокага ўзроўню. Прежде всего, значит, сделано стрельбище, которое имеет 20 мишенных установок. То есть теперь мы имеем возможность не только из, скажем, из пневматического оружия дети иметь возможность тренироваться, но и из мелкокалиберных винтовок, которые, ну, уже приближены, скажем так, не приближены, а полностью соответствует самым высоким требованиям подготовки. Будаўнічыя работы на аб'екце абышліся амаль у 800 тысяч рублёў, але інвестыцыі, якія дзяржава ўкладвае ў развіццё масавага спорту, гэта інвестыцыі ў здароўе і ў першую чаргу ў нашу моладзь. Наши детки участвуют во многих республиканских соревнованиях, побеждают. Есть уже результаты наших деток, и я думаю, что они будут и впереди. Узнагароджанне будаўнікоў, якія выканалі работы ў самы кароткі тэрмін, уручэнне сімвалічнага ключа дырэктару ЗДЮШАР Баранавіцкага раёна і нарэшце самы урачысты момант – пераразання чырвонай стужкі. Канешне, адкрыццё гэтага аб'екта значная падзея для ўсёй вобласці, але больш за ўсіх радуюцца мясцовыя трэнеры і выхаванцы. Должны быть результаты. Все надеемся, само собой. Будем заниматься, будем тренироваться. Понятно, что в школе мало детей по отношению, если брать такой уже большой масштаб. Но подбираем, тренируемся. Дети уже с другим энтузиазмом начали приходить сюда. Я очень рад, что нам построили такое большое стрельбище. Раньше мы стреляли с 5 заряжек. И это уже намного лучше. И я думаю, что нам будет намного легче стрелять и потом на соревнованиях побеждать. Хто ведае, магчыма, ўжо зусім хутка з выхаванцаў дзіцячай спартыўнай школы тут вырастуць сапраўдныя чэмпіёны. Не выключана, што нават і алімпійскія. Алена Ракуць, Людмила Салдзіна, Миколай Руцкі, телерадиокомпания «Брест».